У розных кропках зямлі існавалі мясцовасці, у якіх час цёк больш павольна. Цэлыя сусветы, адрэзаныя ад навакольнай цывілізацыі вадой, скаламі або непраходнай мясцовасцю, жылі нібыта па сваіх правілах. Культура тут магла захоўвацца на ўзроўні першабытна-абшчыннага ладу, як у амазонцы, альбо упарта трымацца сярэднявечча, як у Японіі, альбо ж, як на Палессе, балансаваць паміж дзвюма эпохамі, пераймаць плён цывілізацыі і захоўваць у сябе самыя старажытныя рысы. Чаму неапалітанская прынцэса спрабавала асушаць беларускія балота? Што пісаў Янка Купала пра беларускае мора і якім чынам у Пінску з'явіўся касцёл камуністаў? Аб усім гэтым у праграме Альба Рутэнія «На дне беларускага мора». Палессе лічыцца, напэўна, самым загадкавым рэгіёнам Беларуся. Рэдкія віды жывёл, старажытная, добра захаваная культура і самыя шырокія ў Еўропе балота. Вось першае, што ўзгадваюць, апісваючы Палессе. Але мала хто ведае, што багна і дрыгва панавалі на гэтай зямлі не заўсёды. Некалі тут пляскалася вялікая вада, якую гісторыкі называюць Герадотавым морам. Герадот, бацька гісторыі, падарожнічаючы з горада Гелікарнаса, плыў па Дняпры, ці, як яго тады называлі, Барысфене. А затым павярнуў у іншую, невядомую яму раку, якая каціла свае воды на захад. Некалькі дзён вандроўца падымаўся ўверх па цячэнні, пакуль не патрапіў у вялікае мора з мноствам астравоў, населеных людзьмі. Свае падарожныя нататкі Герадот уключыў у глобальны трактат «Муза». Гэты твор стаў асновай для з'яўлення гістарычнай навукі ў антычным свеце. Пазней навукоўцы аднавілі маршрут Герадота і аказалася, што рака, якая бяжыць на захад, гэта Ясельда. Але ніякага мора побач не было. Таму ў гісторыкаў і паўстала версія, што сучаснае Палессе – гэта адмялелы і забалочаны вадаём, які некалі быў гіганцкім возерам. Гісторыкі называлі Палессе паўміфічным морам Герадота, а ўжо ў 20 стагоддзі развілася новая навуковая галіна – гістарычная геалогія. Яна канчаткова даказала, што калі растаяў пазерскі ледавік, яго воды сабраліся на поўдні краіны і ўтварылі вадаём. Геолагі назвалі яго Ясельдзінскім морам, і яго гістарычнасць сумневаў ужо не выклікае. Нашчадкам гэтага мора сёння з'яўляецца Ваганашчанскае возера. Адзначым тое, што працэс забалочвання ўсё ж такі працягваецца. Прыкладам можа з'яўляцца Ваганашчанскае возера, плошча якога прыкладна 20 квадратных кіламетраў, але глыбіня не перавышае больш метра. Сёння гэта возера з'яўляецца рэзерватам, але на самой справе гэта прыродная каштоўнасць Палесся, нават самой усёй Беларусі. Па колькасці відаў жывёл, якія ёсць у Ваганашчанскім заказніку, ён перазыходзіць нават Белавежскую пушчу. Клімат Палесся мяняўся, і з велізарнага вадаёма ў 10 стагоддзі рэгіён ператварыўся ў мясцовасць, поўную рэк, азёр і балот. Але памяць аб марскім мінулым захоўвалася ў мясцовых легендах, фальклоры і нават класічнай літаратуры. Янка Купала, тутэйшая, 1922 год. Маем поле і лес, горы і даліны, рэкі і азёры. Нават мора меля, называлася Пінскае, але як акупанты змяшалі яго з брудам, то засталося толькі Пінскае балота.
Ва ўсе часы і ва ўсіх культурах людзі ставіліся да багны з вялікай асцярогай. Акрамя прамой небяспекі патануць, амшары палохалі людзей дзіўнымі гукамі і, вядома, балотнымі агеньчыкамі, якія ў цёплую ноч могуць скакаць над другвой. Сучасныя людзі ведаюць, што балота выпарае метан, той узаемадзейнічае з кіслародам і адбываюцца ўспышкі. А вось нашы продкі знаходзілі зусім іншае тлумачэнне гэтай з'яве, адно жудасней другога. І вось у гэтых умовах палешукі былі вымушаны сябраваць з багнай, знаходзіць з ёй агульную мову. Пакаленне за пакаленнем яны вучыліся жыць у непраходнай тване. Уладзімір Караткевіч нават апісваў інстынкт дрыгвы, які прысутнічае ў мясцовых дзяцей. Нібыта 9 з 10 маленькіх палешукоў могуць прайсці па багне і не ўгразнуць. Дарослыя жа праходзяць праз балота дзякуючы палкам, адмысловым насцілам і багатаму досведу. Балоты перашкаджалі перасоўвацца, на іх дрэнна радзіў хлеб. У ім увязалі хатнія жывёлы і людзі. Багна лічылася праклёнам. Аднак менавіта яно падаравала ў Палессю мір і адносную незалежнасць. Заваёўнікі, якія так часта прыходзілі на землі Альбарутэні, звычайна хацелі адчуваць пад нагамі цвёрдую зямлю, і таму толькі зрэдку выпраўляліся ў глыб рэгіёну. Адам Кіркор, «Маляўнічая Расія», 1882 год. Старажытныя літоўскія паселішчы засноўваліся сярод шэрагу азёр, злучаных паміж сабой непраходнай багнай, або сярод такіх зыбучых месцаў, якія вытрымлівалі толькі звярыную лапу ды лёгкі абутак пешага літвіна. З-за такой багны тэўтонскія рыцары не маглі ваяваць з мясцовым насельніцтвам у поўным узбраенні. Прызвычайнасць да міру была характэрна для палешукоў з самых старажытных часоў. Археолагі часта раскопваюць тут паселішчы, але ні разу не былі знойдзены ўмацаванні. Іншымі словамі, продкі палешукоў не ўзводзілі агароджаў і не насыпалі абарончыя валы. Навукоўцы бачаць гэтаму толькі адно тлумачэнне. У старажытнасці на Палессі не было ні войнаў, ні сутычак паміж суседзямі. Людзі суснавалі мірна. Праз Палессе праходзіў адзін з варыянтаў гандлёвага шляху з вараг у грэкі. Аднак дзіўным застаецца той бяспечны лад жыцця палешукоў. Яны жылі мірна з прышлымі і праходзячымі праз гэтыя тэрыторыі варагамі. І гэта з'яўляецца вельмі дзіўным. Магчыма, варагі не жадалі сварыцца з мясцовымі, таму што гэта была транзітная тэрыторыя, а магчыма і таму, што на Палессі не было золата, якое цікавіла іх. Жыццё палешукоў пульсавала сваімі рытмамі і працякала па сваіх законах. Аб сівой старажытнасці тут сведчыла ўсё, ад формы дамоў і лодак да крою сукенак мясцовых прыгажунь. Вонкава гэта складана вызначыць, але касцюм палешучак належыць да традыцый, якім больш за 2000 гадоў. Справа ў тым, што большасць народных касцюмаў індаеўрапейцаў складаюцца з 3 палос тканіны. І толькі на Палессе кашулі сшываюць з 4 кавалкаў. Гэты пакрой застаўся яшчэ з тых часоў, калі з'яўляліся першыя ткацкія станкі. Яны былі больш вузкія, і таму атрыманае палатно даводзілася сшываць па некалькі разоў, каб атрымаць вопратку. Пазней канструкцыя была удасканалена, і ў індаеўрапейцаў з'явіўся крой 3 і 2 палічных тунік. І толькі ў Палессе працягвалі шыць вопратку па-старому. Нават узоры на падоле палескіх прыгажунь з'яўляюцца артефактамі для даследчыкаў. Справа ў тым, што арнамент – гэта не толькі дэкаратыўнае аздабленне, гэта яшчэ і шыфр, у якім схаваная пэўная інфармацыя. Так, ромба сімвалізуюць сабой засеянае поле і часта сустракаюцца ў арнаментах земляробчых культур.
А вось звычайныя лініі рознай таўшчыні, якія так характэрны для палескага касцюма, адсылаюць нас яшчэ ў тыя часы, калі земляробства не было вынайдзена. Паласа – гэта адзін з найбольш старажытных элементаў арнаменту, які прысутнічае ў шматлікіх культурах усяго сусвету. Ён сімвалізуе як бы аддзяленне акультуранай прасторы чалавекам ад першабытнага хаоса. На Палесе гэты арнамент выглядаў як чырвоная паласа на белай аснове. Гэта сімвалізавала дарогу альбо лесвіцу, якая звязвала вось гэты свет з патустароннім. Жыццё палешукоў адпавядала іх арнаментам. Балоцістая мясцовасць пакідала мала ворнай зямлі, і гаспадарка часткова трымалася на збіральніцтве і рыбалоўстве. У лясы хадзілі па грыбы, ягады і зёлкі. У азёрах лавілі рыбу, выкарыстоўваючы пляцёныя пасткі з лазы і ільняныя сеткі. У некаторых рэгіёнах рыбалоўства, ці, як казалі на Палесе, рыбакаванне, было надзвычай распаўсюджана. Рыбу елі і пускалі на продаж. Сушаных уюноў нават выкарыстоўвалі замест свяцілін, а з панцыра балотных чаапах выпілоўвалі грэбні. Рыба была настолькі звыклая для палешукоў, што тыя нешматлікія вадаёмы, дзе яна не вадзілася, называлі голымі. Этнографы сцвярджаюць, што палешукі нават прымудраліся лавіць рыбу ў самім балоце, а ўжо ў рэках адчувалі сябе сапраўды як у роднай стыхіі. З запісак Міхалона Ліцвіна, 1544 год. Прыпяць у адным месцы ў Мазыра напаўняецца штогод каля 1 сакавіка такой колькасцю рыба, што дзіда, кінутая ў сярэдзіну, утыкаецца цвёрда, як у зямлю, настолькі густая рыба. Я не паверыў бы ў гэта, калі б сам не быў сведкам, як чэрпалі там рыбу і напаўнялі ў адзін дзень каля 1000 вазоў. Яшчэ адным распаўсюджаным палескім промыслам было бортніцтва. Першапачаткова палешукі проста вышуквалі дзікі рой і перыядычна наведваліся туды, а з часам пачалі ствараць штучныя дуплы і падсяляць пчаліныя сем'і ўжо туды. 200-гадовыя борці розных калібрах у палескіх вёсках можна сустрэць і сёння. Цікава, што балота стала кансервантам для беларускай культуры не толькі ў пераносным, але і ў самым прамым сэнсе. Справа ў тым, што ў багне амаль няма кіслароду, і ўсё, што трапляе ў яе, без доступу паветра кансервуецца. Таму археалагічныя знаходкі, зробленыя ў балоце, як правіла, знаходзяцца ў выдатным стане. Так, у балоцістай глебе пад Брэстам і Туровым захавалася драўніна старажытных пабудоў. Гэта адзіны прыклад славянскага драўлянага дойлідства, якое захавалася праз 1000 гадоў. Нягледзячы на наяўнасць балотных астравоў, Палессе ў цэлым не было ізаляванай культуры. Па-першае, яшчэ з часоў сярэднявечча асноўнай транспартнай магістраллю была вада. Праз усё Палессе працякае Прыпяць, як бы злучаючы сабою захад і ўсход. Таму вандроўцы і купцы вельмі часта трымалі шлях па мясцовых рэках, не спрабуючы, аднак, прабрацца праз балоты. Такім чынам, Палессе змяшала ў сябе незмяшчальнае, было адначасова і магістраллю гандлёвых шляхоў, і непраходнай глушшу. Яшчэ адна парадаксальная рыса Палесся, менавіта сюды прыязджала найбольшая для Беларусі колькасць перасяленцаў. У розныя часы тут асядалі габрэі, цыганы, татары, рускія і нават немцы. Что же определяет историю? Личность, суждение или стечение обстоятельств? Самой выразительной этнической группой, которая широко расселилась на Полесье, стали татары.
Считается, что они появились здесь после 1526 года, когда Константин Острожский разгромил войско и остатки армии разбрелись по окрестностям. Обычно татары становились кожевниками, возчиками, кузнецами или садоводами. Особенно долго сохранялись традиции выращивания семян для цветов и овощей. Татары Давыдгородка были искусными огородниками, и вплоть до 20 века они развозили свой товар по всей стране. Многие шляхетские роды Полесья вели историю семей из Великой Степи. Так и Наполеон Орда, и Федор Достоевский происходили из осевших татар. То есть местное население брало у татаров то, что они принесли с собой. Понимаете? Но остатков татарской культуры нету. На Полесье мы их не видим. Мы видим только ассимилированные, присвоенные местным населением элементы культуры. То есть на Полесье татары были полностью ассимилированы. А вот в центральной и северной Беларуси нет. То есть я прихожу к выводу, что полесюки обладали чрезвычайно большой ассимиляционной энергией. Кроме татар, в Полесье в разное время приходили большие группы евреев, русских старообрядцев и цыган. Все они вносили свой вклад в местные традиции и жизненное устройство. Например, в Полесье была очень распространена железная руда, и потому процветало кузнечное ремесло. Пинские мечи и ножи славились на всю округу благодаря искусству здешних мастеров. В основе лежала смесь из местных традиций и технологий пришлого населения. Полесская традиция металлообработки ковальского дела и добычи металлов из руды – это своеобразный сплав местной традиции, заимствований у пришлого татарского населения, заимствований и еврейского, и цыганского населения, которые все это переработали и применяли в себя дома. Полесье многие считают медвежьим углом Белой Руси, но именно здесь можно найти самые неожиданные артефакты. Умельцы еще в XIX веке смастерили деревянный велосипед, который можно увидеть и сегодня в местном музее. А на одной из пинских улиц стоит костел коммунистов, построенный в 1782 году. Орден коммунистов был основан в средние века в Германии, и ряд его идей впоследствии использовали классики марксизма. Пинский костел коммунистов на сегодняшний день единственный сохранившийся в Восточной Европе. Дневники Николая Лескова, 1862 год. Костел коммунистов, который тоже был упразднен, но по ходатайству жителей теперь снова отдан католическому духовенству. Мы пришли в этот костел перед вечером, когда он был заперт, и ключа ни у кого не смогли найти. Полесье было местом, которое часто называли Белорусской Сибирью. Сюда часто ссылали неугодных людей и политических противников. Бывало, люди приезжали сюда и самостоятельно. Они хотели держаться подальше от начальства. Например, русские старообрядцы. Болото превращало Полесье в затерянный мир, и еще к XVI веку относятся первые попытки осушить его. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? У 1521 годзе у палескія балоты прыехала Бонна Сфорца. Некалі неаполітанская прынцэса, а цяпер вялікая княгіня літоўская і каралева польская. Яна атрымала піншчыну ад мужа ў якасці падарунка і з тых часоў тытулавала сабе яшчэ і пінскай гаспажой.
Гэтая італьянская прыгажуня і стала першым меліяратарам Палесся. Па яе загаду было выкапана некалькі каналаў, што павінны былі асушыць глебу і паслужыць судаходнай артэрыяй. Меліяратыўная дзейнасць каралевы Боны Сфорцы знайшла вельмі шырокае распаўсюджванне ў мясцовым фальклоры. Так, калі вы прыедзеце, напрыклад, у Пружаны, і вам стане вельмі цікава, а чаму ж гэты горад носіць такую назву, вы можаце пачуць такую легенду. Аднойчы каралева Бона Сфорца праплывала праз гэтыя мясціны. Яе каханы ўпаў у ваду і патануў. Пасля гэтага каралева паспрабавала заклясці рэку словамі «пружна, пружна», ну, што можна перакласці як быць запруджаным, стаць прудом. Вось таму гэтая мясціна, сам горад носіць такую назву. Ну і азначым той факт, што ўсё ж такі рака змялела. У наступны раз сур'ёзна ўзяліся за меліярацыю Палесся толькі праз 150 год. Матэўш Бутрымовіч, шляхціц са старажытнага паляскага рода, аб'явіў вайну вясновым паводкам. За гады працы яму ўдалося асушыць лапацінскія і хлябаўскія балоты. Акрамя таго, намаганнямі Матэўша былі прарытыя каналы, якія злучылі водны шлях Пінска з Чорным і Балтыйскім морам. Пасля гэтага гандаль на Палессе стаў весціся яшчэ больш актыўна. Аднак, як і раней, ужо за некалькі вёрст ад буйных населеных пунктаў пачыналіся непраходныя мясцовасці. Навіны сюда ішлі доўга і часта абрасталі небыліцамі. Так, напрыклад, падчас адмены прыгоннага права палешукі ледзь не зладзілі сапраўдную рэвалюцыю. Царовы загад аб зямлі і волі яны зразумелі па-свойму і пачалі дзейнічаць як чэкісты ў 1917. Дзённікі Мікалая Ляскова. У вёсцы Пераполля да памешчыка Станіслава Орды з'явіліся яго сяляне, павіталіся ветліва і потым сказалі, што так як дом яго ім патрэбны пад канцылярыю, то яны просяць яго ачысціць памяшканне. І дадалі яшчэ: «Але як ты быў для нас заўсёды вельмі добры, паніско, то мы табе даем флігель. Перабірайся туды, трымай сябе карову і 20 маргу зямлі табе ад нас да канца твайго жыцця». Аднак кола прагрэсу круцілася ўсё хутчэй, захапляючы свае інерцыі і балотны край. У 1882 годзе у рэкордныя тэрміны ўсяго за адно лета была пабудавана палеская чыгунка. Паравоз палешукі ахрысцілі ходуном-самаварам і доўга яшчэ разбягаліся ў рассыпную, пачуўшы яго набліжэнне. У 1899 годзе скончылася масавая меліярацыя, якой былі закрануты 2,5 мільёны гектараў палескай зямлі. А ў 1920-х гады у адну з летніх начэй палешукі убачылі над лесам зарыва. Схапіўшы вёдры, людзі пабеглі тушыць пажар, але на месцы іх сустрэлі таварышы з арцелі меліяратараў. Яны паказалі палешукам лямпачкі накальвання і паспрабавалі растлумачыць, як працуе дынама-машына. Так да далёкіх вёсак дабралося і электрычнае святло. Але ўсё ж змены не закраналі ўсё Палессе цалкам. Старасты гарадоў не заўсёды нават ведалі пэўна, якія населеныя пункты ёсць у іх ваколіцах. І гэта прыводзіла да таго, што яшчэ, напрыклад, у 20 стагоддзі у Палессі была знойдзена новая вёска, што не была адзначана на карце – Кудрычы. Кудраўчане былі нашчадкамі ссыльных перасяленцаў. Яны жылі ўсяго ў 10 кіламетрах ад Пінска, але маглі дабрацца да горада толькі на лодке або зімой, калі навакольныя балоты прамярзалі. З-за такой натуральнай ізаляцыі у вёсцы да нашага часу захаваліся драўляныя прылады працы, даўблёныя лодкі і навыкі старажытнага рыбалоўства.
Такім чынам, дно высохлага беларускага мора, Палесся, стала сапраўды парадаксальным месцам. У гарадах бурліла жыццё, а навокал іх існавалі цэлыя зоны, дзе час нібыта спыніўся. Ужо было расшчэпленае ядро, а дзяўчаты Палесся мачылі слюной пальцы, каб было лягчэй цягнуць нітку з кудзеля. Мужчыны лавілі рыбу ападнымі самаловамі і ступіцамі, а бабуля развешвалі рушнікі на бажніцы і былі ўпэўненыя, што продкі спусцяцца па ўзору, як па лесвіцы, з неба на палескую зямлю.